У 2022 годзе ў Шклове з'явіцца сучасны гандлёвы цэнтр. Месца для яго будаўніцтва – гэта адна з інвестыцыйных пляцовак, якія фармуюцца райвыканкамам. Якія месцы яшчэ прапануюцца ў горадзе пад будаўніцтва малому і сярэдняму бізнесу, глядзіце далей. Шклоўскім райвыканкамам пастаянна вядзецца фарміраванне зямельных участкаў, якія могуць быць прадастаўлены фізічным і юрыдычным асобам па выніках аўкцыёну. І ў наступным менавіта на гэтых участках могуць з'явіцца кафэ, магазіны, станцыі тэхабслугоўвання. Гэта значыць, малы і сярэдні бізнес маюць усе магчымасці развівацца, а насельніцтва можа выбраць тыя паслугі, якія яму неабходна, не выязджаючы далёка за межы раёна. Наш город развивается, действительно развивается торговля, развиваются новые рабочие места. Райисполком тоже принимает определенные меры в данном направлении. Изыскиваются наиболее оптимальные площадки, чтобы там действительно и проходимость людей была наибольшая, чтобы действительно люди проходили возле этих площадок, чтобы эти магазины в будущем видели. Поэтому, конечно, площадки эти изыскиваем, работаем вместе, с строительной службой с нашей работаем, с архитектурой работаем. Ищем оптимальные места, чтобы это было красиво, чтобы это было архитектурно красиво для города. На дадзены момант у горадзе ёсць 3 участка, якія гатовыя прапанаваць бізнесу. Месцазнаходжанне першага – вуліца Фабрычная, у раёне жылога дома нумар 6. Плошча зямельнага участка – 180 квадратных метраў. Маецца магчымасць падключэння да сетак, мэтавае прызначэнне участка для будаўніцтва міні-магазіна. І нягледзячы на тое, што ў крокавай даступнасці хіт-стандарт, можна, да прыкладу, адкрыць і кветкавы магазин. Гэта значыць, патрабуецца толькі вывучыць патрэбнасць, а раён дастаткова ажыўлены, шмат жылых, шматкватэрных і прыватных дамоў. Яшчэ 2 пляцоўкі знаходзяцца ў раёне вуліцы энтузіастаў, адна з якіх у раёне паштовага аддзялення. Плошча 1342 квадратных метра. Таксама ёсць магчымасць падключыць усе камунікацыі. Тут сапраўды можа быць утульнае кафэ або піцэрыя, якія дакладна будуць папулярнымі. Самы вялікі участак прапануецца ў раёне аўтазапраўкі, плошча якога 4000 квадратных метра. Зноў жа ёсць усе камунікацыі, магчымасць будаўніцтва станцый тэхнічнага абслугоўвання аўтамабіляў і аўтамыйкі. Не дзіўна, што менавіта ў раёне паблізу вуліцы энтузіастаў падбіраюцца участкі, бо там зараз вялікая канцэнтрацыя насельніцтва горада. Раён малады, развіваецца. Дарэчы, адзін з участкаў, які падрыхтавалі яшчэ нядаўна, прададзены. Оформлены все документы, участок уже продан с аукциона. Люди ожидают, когда там уже будет магазин. Там действительно будет красивый, большой магазин. Застройщик, и мы планируем, что в этом магазине будут промышленные товары, будут продовольственные товары. Планируем, что будет кафе, у них будет своя выпечка. И на стадии тоже разработки планируем, что даже будет свой боулинг. На данный объект мы возлагаем большие надежды. У нас большой красивый микрорайон, молодежный микрорайон, и дома, и сейчас дом строится, будет сдаваться, и еще дом в проекте, и заправка рядом, и подъездные пути. То есть действительно очень красивое место, очень функциональное место. Поэтому будем держать на контроле строительство данного магазина, чтобы то, что обещали, чтобы это все было выполнено, и действительно наши люди куда свои деньги не увозили в другие города, а оставляли здесь, в своем родном городе. Вось так ужо ў 2022 годзе новы аб'ект, безумоўна, парадуе ўсіх шклаўчан. Будзем з нецярпеннем чакаць, а таксама будзем чакаць і новых інвестараў, якія захочуць развіваць бізнес, а плошча ў раёне для гэтага ёсць.